У авангардзе інавацыі адкрытае акцыянернае таварыства «Савушкіна Пушча». Тэхналагічны працэс адладжаны як гадзіннік. Комплекс уводзіць у эксплуатацыю сёлета. Ён ужо загружаны на 100%, а гэта 1200 кароў, з якіх 900 дойны статак. Будынкі абсталяваны па апошняму слову тэхнікі. На ферме і новая даільная установка карусель. Адзін круг разлічаны на 7 хвілін і 40 кароў. Особенность этой фермы, что она вот сейчас будет сдаваться в эксплуатацию, пока приняты только пусковые комплексы, вот, но уже производит молоко. Каждый день порядка 23 тонн молока продают. На 16 тонн больше, чем в предыдущие годы продавала вот эта старая ферма. Пагалоўе для гэтага комплекса вырошчваецца на ферме Радзевічы. Тут знаходзіцца цялятнік на 1700 галоў. Для кожнага перыяду распрацаваны свой збалансаваны рацыён. Выпаиваем молозивом. ТР-1, ну, вода, сено. До 3 месяцев телята додерживаем, кормим уже в 2,5 месяца, два, так, мы уже сеном тоже подкармливаем, чтобы они уже могли перейти нормально на сдание 3 до 6. Это все по процессу идет. Змены адбыліся ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Аграпелішча». На малочна-таварнай ферме «Стрылі» работы пачаліся ў 2018-м. Першым мадэрнізавалі цэх сухастою на 110 галоў. Сёлета ўвялі ў эксплуатацыю два будынкі кароўніка і малочна-даільны блок. Раньше было, реконструкция пришла 250 голов, а сегодня в двух зданиях 450. Беспривязное содержание, доильная установка «Вестфалия» 2 на 16. Производительность увеличилась. Что надо было, сегодня три доярки доит, раньше доили 8. В этом году стремимся 5300, 5400 надоить, ну и с каждым годом будем увеличивать. И на этом одном комплексе мы планируем не останавливаться. Новыя умовы для работы працаўнікі прадпрыемства ўжо ацанілі. Сейчас намного лучше. Тут были везде ямы. Коровы, везде им доступ есть. И стало больше, больше поголовья стало здесь за счет этого. Рэканструкцыя малочна-таварных ферм – гэта тая інвестыцыя, вынік якіх адчуваецца нават у хуткай перспектыве. Так, у раёне 89% малака ідзе гатункам экстра, а прадуктыўнасць удою на карову плануецца дасягнуць да 6800 літраў. Чтобы идти в ногу со временем, с теми требованиями, которые предъявляются к качеству молока, без модернизации и строительства новых ферм достичь этого невозможно. Только в текущем году модернизировано две новых фермы, вводится в строй два молочно-товарных комплекса и ферма. В целом, вот за последние десятилетия у нас уже имеется из 52 молочно-товарных ферм 30, которые оснащены доильно-молочными залами. Спыняцца на гэтым у раёне не плануюць. Ужо ёсць планы па рэканструкцыі дзвюх малочна-таварных ферм на наступны год. Яўгенія Мароз, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».